пазнаёмілася таксама як і Ксюша, але потым мы з нею патрапілі на канцэрт Рафіс і Handmade. Вось, і гэта быў вельмі цудоўны канцэрт, вельмі спадабаўся, і пасля гэтага канцэрта я пачала іх слухаць, і таксама Handmade пачала слухаць. А гэта было ў 17-м годзе, 10 у кастрычніку. Вось так. А вы ведаеце, што гурт Рафіс зусім недавно был ва Украине? Так, такое было? Было. Ведаеце это? В Украине. И наступны свой подарунок вам будет так само звязаны з Украиной. Есть такой гурт украинский «Колер». Чули про его? Колер, чули. И вот вам квиток 1 сакавіка у клубе «Брухе» будет презентация, не веду, альбому, просто презентация, концерт гурту «Колер». Калі ласка, вот это вам. Приходите и приводите сяброў. Так, яшчэ одна дзяўчынка у нас есть, якая штось нам распавядзе. Працяг будзе гісторыя про гурт Рафіс ці не? Так, будзе не гісторыя, это уже цікава. Так, як вас зовут? Меня зовут Люба. Люба, ну давайте вашу не гісторыю. Карацей, я пазнаёмілася з гэтым гуртом так само, як і Паліна і Ксюша, дзякуючы кліпу на «Грэй мяне». Але я раскажу «Грэй мяне» кліп. Я распавяду, за што я люблю гэты гурт і іх песні, таму што яны вельмі светлыя і іх хочацца слухаць, іх хочацца спяваць, таму я вельмі раю іх знайсці і зараз паслухаць абавязкова. Аплодисменты, вельмі цудоўная гісторыя. І вам, хлопцы і дзяўчаты, вельмі класная реклама. Вам таксама настаецца квіточак на канцэрт гурту «Колер», украінскага 1 сакавіка у клубе «Брухе». Калі ласка, прыходзьце. Я ведаю, што тут адна з арганізатараў гэтага канцэрту прысутнічае. Дарэчы, яна з'яўляецца яшчэ і кнігай у жывой бібліятэцы, якая ладзіцца сёння до 8 гадзіны вечара. В прынцыпе, у вас ёсць яшчэ 20 хвилинов, как потрапить на живую библиотеку и послухать про разных абсолютно людей, разных профессий, разных, не ведаю, гендерных перакананняў, разных лёсаў, але аб'ядноўвае іх одна рэч, дакладна. Яны ўсе размаўляюць по-беларуску. І гэта круто, правда? Аплодисменты усім беларускамоўным людзям, якія сегодня нясуць гэта цудоўнае званне беларускамоўны чалавек. І вам усім, хто прыйшоў сёння на святы роднай мовы, нават калі вы не размаўляеце па-беларуску, вы імкнецеся, каб наша краіна была лепшай, каб мы паважалі і разумелі адзін аднаго. Дзякую вам, сябры! Ну і таксама я ад імя арт-сядзібы, ад імя ўсіх арганізатараў сённяшняй імпрэзы кажу, што сёння увогуле мы шмат робім бясплатных імпрэзаў, з бясплатным уваходам, але вы можете, безумоўна, нас аддзячыць, і на выхадзе будзе, яна ўжо ёсць, это скрыначка, куды можна пакласці нешта, аддзячыць усіх удзельнікаў і арганізатараў нашага канцэрту. Добра? Зробіце што-небудзь нам. І нам будзе прыемна, і вам будзе прыемна. Вось. Гурт Рафіс, вы як? Вы нормально. Гурт Рафіс нормально. Вы нормально? Так? Супер. Вы готовы, господарство? Микрофон. Так я зараз отдам. Давайте еще раз повитаем бурными овациями на сцене гурт Рафіс, свято родной мовы 2018. Ну что, это микрофон добрый, что это?